Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Прывітанне, пры мікрафоне Арцём Мартынович. Я адразу нагадаю, што нас можна не толькі слухаць, але і сачыць за відэатрансляцыяй у аккаунтах у нашых сацыяльных сетках. А сёння мы пагаворым пра сучасны урок 21 стагоддзя. І у нас у гасцях Мікалай Запруцкі, кандыдат педагагічных навук і прафесар кафедры педагогікі і менеджменту адукацыі Акадэміі паслядыпломнай адукацыі. Добры дзень. Прывітанне, паважаныя радыёслухачы. Спадар Мікалай, найперш цікава, ці сапраўды сёння шмат у настаўнікаў крэатыву на уроках, ці выкарыстоўваюцца нейкія сучасныя сродкі для таго, каб зацікавіць? Тут нельга сказаць адназначна, што ўсе кінуліся настаўнікі ў розныя інавацыі. Па-першае, таму што людзі з рознымі каштоўнасцямі, розным адчуваннем патрэбы ў нейкіх зменах, у якія трэба ўводзіць у адукацыйны працэс. І таму ёсць людзі, якія імкнуцца захаваць той папярэдні вопыт і нічога ў сваёй практыцы мяняць. Але ёсць ўсё ж такі вялікая доля настаўнікаў, што ў прыватнасці паказаў апошні конкурс настаўнік года, які сапраўды ўводзяць у сваю працу новыя элементы, прымяюць новыя сродкі навучання. Ну а што тычыцца першай групы педагогаў, то я хочу сказаць такую фразу: вы можете не змяняцца, выжыванне не з'яўляецца вашым абавязкам. Я маю на ўвазе выжыванне ў прафесіі. Справа тым, што час цяпер другі, час іншы, далей іншыя дзеці не такія, як яшчэ 10 гадоў назад, нават 5. Больш таго, з'явіліся новыя сродкі навучання, і таму вельмі цяжка настаўніку працаваць на тым патэнцыяле, які ў яго сфарміраваўся папярэднія гады. Жыццё прымушае змяняцца, і змены, канешне, у сістэме адукацыі адбываюцца. Я, назіраючы за сучаснымі дзецьмі, вучнямі, бачу, што яны вельмі шмат часу праводзяць перад экранамі сваіх смартфонаў, перад планшетамі. Ці можна гэта прымяніць у адукацыі? Можа, ёсць нейкія пазітыўныя прыклады? Так, сапраўды, тое, што тычыцца інтэрнэта, розных гаджетаў, гэта тое, чым дзеці жывуць, і для іх часта віртуальны свет гэта больш важна, чым свет рэальны. У дзяцей фарміруецца так называемае кліпавае мысленне, і калі нам, педагогам, ігнараваць гэта, калі не заўважаць гэты працэс і толькі прымяняць тлумачальныя стратэгічныя метады навучання, то мы акажемся не паспяховымі і неадэкватнымі чаканням дзяцей, у нас не будзе ўзаемапаразумення, і таму і гэта адна з прычын, чаму неабходна настаўнікам мяняцца, што і адбываецца. І ёсць цяпер такі адзін з сусветных трендаў, якое называецца перакульнае навучанне, якое заключаецца ў тым, што дзеці дабываюць веды не на уроку з вуснаў настаўніка, а яны дабываюць веды з дапамогай сваіх гаджетаў, камп'ютараў і смартфонаў. Настаўнік дае спасылкі, дзе знайсці тлумачэнне той ці іншай тэмы. І калі дзеці прыходзяць потым на урок, то ўжо адбываецца абмеркаванне. Настаўнік адказвае на пытанні, якія ў дзяцей узніклі тады, калі яны глядзелі тлумачэнне якой-небудзь тэмы. Я настаўнік фізікі па дыплому, і я напрыклад, даю дзецям заданне паглядзець відэаролік на тэму з'ява самаіндукцыі, гэта 10 клас. Яны, канешне, в інтэрнэце знаходзяць вельмі шмат падобнага матэрыялу. Я даю пэўныя ролікі, каб яны не гублялі час, не лазілі ў інтэрнэце, не шукалі. Яны вывучаюць гэты ролік, фармулююць мне пытанні, калі што не зразумела. Яшчэ па маёй просьбе яны складаюць нейкую схематызацыю, робяць. І потым на уроку адбываецца абмеркаванне гэтых таго, што яны зрабілі, тых пытанняў, якія ў іх узніклі. Дарэчы, сапраўды, у свеце гэта папулярна, і па меркаванні экспертаў у галіне адукацыі у 2020 годзе ўжо палова дзяцей і студэнтаў нашай планеты будуць вучыцца ў рамках мадэлі перакульнага навучання. Дарэчы, Білл Гейтс, сам багаты чалавек у свеце, сказаў, што яго дзеці атрымалі адукацыю не ў звычайнай школе, а менавіта з дапамогай рэсурсаў, якія ёсць у інтэрнэце.
Дарэчы, я памятаю, быў эксперымент, называўся ён па-навуковаму апрабацыя новых тэхнічных сродкаў навучання, але на справе проста прымяняліся планшеты на уроку. Планшеты там, здаецца, у ліцэі БДУ рыдары былі, але пасля вось стала ціха. Можа быць, мы проста чагосьці не ведаем. Ці, ну, ёсць такая практыка, што на уроку проста сядзіць вучань з планшетам і нейкі час вучыцца па ім. Ёсць, конечно, такая практыка. Правда, ёсць як бы спецыяльна задумана в межах нейкіх эксперыментаў. Быў такі эксперымент, рэалізоўваўся ў нашай краіне, называецца «Адзін вучань, адзін планшет», або «Адзін вучань, адзін камп'ютар». То есть на кожнага вучня камп'ютар. Ну і тыя школы, якія працавалі ў гэтым эксперыменце, яны працягваюць такую работу. Ну а ёсць яшчэ, калі настаўнік задае нейкае пытанне сваім дзецям, то яны аўтаматычна лезуць дзе знайсці. Яны самі бяруць смартфон, ёсць настаўнікі, якія не забараняюць і наадварот падтрымліваюць такія пошукі дзяцей. Вот я сёння працаваў з настаўнікамі хіміі, і якраз настаўнікі дзяліліся такім вопытам, калі гэта дапамагае ім вучыць дзяцей і дзецям вучыцца. Ёсць такое, конечно. Ну, вось, яшчэ цікавостка такая, многія на гэта і скардзяцца, што, маўляў, вось моладзь без Вікіпедыі, без Гугла не зможа там адказаць на элементарнае пытанне. Ці існуе такая вось праблема? Ну, яно, дарэчы, не дрэнна, калі дзеці ўмеюць, ведаюць, дзе знайсці і знаходзяць неабходны матэрыял. Я думаю, што тут забараняць не трэба, наадварот падтрымліваць. Я хочу сказаць, што цяперашнія дзеці, больш таго, калі ад настаўніка атрымліваюць заданне, у іх адразу ўзнікае такое пытанне, а дзе б гэта можна спісаць? І калі спісаць нельга ў інтэрнэце, калі не знайсці, тады ў іх вялікая праблема ўзнікае ў дзяцей, якія прывыклі толькі спісваць. І таму настаўнікі неабыякавыя, яны прыдумваюць такія заданні дзецям, калі ў інтэрнэце проста няма такога адказу. Так што у умелых руках настаўніцкіх гаджеты дапамагаюць вучыцца, а тыя, хто не ўмее выкарыстаць гэты рэсурс дадатковы, конечно, гэта перашкаджае, яны забараняюць. Дарэчы, наколькі больш успрымаюць новыя настаўнікі, якой генерацыі? То бок тыя, хто толькі што скончыў універсітэт і прыйшоў, ці наадварот? Ну, ёсць і сярод вельмі такіх немаладых, скажам, настаўнікаў людзі, якія дастаткова мабільныя і змаглі авалодаць сучаснай тэхнікай і нараўне з дзецьмі. Але большасць ўсё ж такі маладыя людзі, яны больш мабільныя, больш падрыхтаваныя да выкарыстання гаджетаў, маладыя настаўнікі. Гэта заўважана. Шмат кажуць пра тое, што пры наборы, ну і я гэта заўважаю, прахадныя балы ў нашы педагагічныя універсітэты не вельмі высокія. Ці гэта праблема пасля на выхадзе, ці сутыкаюцца там дырэктара школ з тым, што прыходзяць людзі, якія, ну, цяжка ім працаваць? Ну да, дырэктар школы і намеснікі дырэктароў, з якімі я працую, яны гавораць, што тэндэнцыя ёсць такая, што з кожным годам больш, менш падрыхтаваныя выпускнікі педагагічных ВНУ прыходзяць у школы. Але будзем спадзявацца, што сітуацыя будзе мяняцца з пашырэннем педагагічных класаў. Гэта даволі такі цяпер папулярны такі рух. Будзем спадзявацца, што яны будуць спрацоўваць і ВНУ будуць прыходзіць больш падрыхтаваныя. Скажем так, не гледзячы на невысокія зарплаты. Я тут яшчэ хадзіў адзін, хоць вы пытанне не здаеце, але хацеў сказаць яшчэ адзін важны момант. Справа тым, што для таго, каб прыняць рашэнне, што якія сродкі выкарыстоўваць настаўніку на сваім уроку, для гэтага трэба разумець, што ты хочаш, якімі кампетэнцыямі ты хочаш, каб дзеці валодалі. Каб ты хочаш, каб яны авалодалі кампетэнцыяй слухаць і ўспрымаць на слых матэрыял, які ідзе з вуснага настаўніка, то вырастаюць людзі, якія слухаць, назіраць, што паказвае настаўнік на дошцы ці на стале сваім, доследы нейкія паказвае. Гэта тлумачальны ілюстратыўны метад. То настаўнік і выкарыстоўвае гэты метад. Калі настаўнік разумее, што дзецям гэтага мала, што ён выйдзе са школы і ўжо ім ідзе ў свет, не будзе чаго слухаць, ні ў каго паслухаць, як гэта тое ці іншую работу зрабіць,
то яму трэба самому шукаць інфармацыю, патрэбна самому карыстацца тымі ресурсамі, якія прадстаўляе, напрыклад, інтэрнэт. У гэтым сэнсе перакульнае навучанне вельмі важнае. І больш таго, калі вучань сам авалодвае матэрыялам, дапамогай мадэлі перакульны урок, то ён пры гэтым вучыцца аналізаваць тэксты, вучыцца быць паспяховым у жыцці, праяўляе ініцыятыўнасць, самастойнасць, адказнасць. І паглядзіце, аказваецца, як сведчыць, вот я ў суботу сустракаўся з спецыялістамі па рабоце з персаналам, менеджеры па персаналу. Яму гавораць, што цяпер не так важная прафесійная якасць, прафесійныя ўменні, больш якасныя асобасныя якасці чалавека, здольнасць яго вучыцца, здольнасць працаваць у камандзе. І таму вось на першы план якраз выходзяць тыя тэхналогіі, якія дазваляюць фарміраваць у нашых выпускнікоў менавіта такія кампетэнцыі, каб яны былі паспяховымі на рынку працы і больш таго, каб яны былі паспяховымі ў нашай краіне, каб яны не імкнуліся эмігрыраваць. Потому што калі чалавек умелы, паспяховы, тут і ў нас ён знойдзе магчымасць зрабіць сваё жыццё добрым, такім упэўненым у заўтрашнім дні. Калі чалавек нічога не ўмее, то ён хутчэй усяго і ў эміграцыі не зможа гэта зрабіць. Так што змены у сістэме адукацыі, конечно, патрэбны вось у гэты бок, каб рэалізоўваць кампетэнтнасны падыход у навучанні, каб дзеці выходзілі са школы здольнымі жыць у гэтым зменлівым свеце, поліпраблемным свеце, калі патрэбны рашацелі праблем. А настаўніку сёння хапае часу вывучаць нешта новае, засвойваць новыя методыкі і высыпацца пры гэтым, напрыклад? Ну да, настаўнік заняты, конечно, шмат абавязкаў, але той, хто не хоча стаяць на месцы, той такую магчымасць знаходзіць, ёсць дзе вучыцца. І ў нас акадэмія паслядыпломнай адукацыі і самаадукацыя. Такія магчымасці ёсць, конечно, в абласных інстытутах развіцця адукацыі. Ну і ёсць настаўнікі, проста любяць часта вучыцца, часта прыязджаюць на курсы, на семінары. Я б іх параўнаў з пчоламі. Вот яны летаюць з кветачкі на кветачку, ну і атрымліваюць інфармацыю новую, потым апрабіруюць на сваіх уроках. Але ці не ўзнікае праблемы, напрыклад, калі прыходзіць да настаўніка на урок, скажам, праверка, так, і кажуць, ой, нешта ты, дзядзька, не тое робіш. Вось у нас у метадычцы па-іншаму напісана. Да. Справа ў тым, што мы працуем у гуманітарнай сферы, а чым характэрна яна? Што аднолькава добрага выніку, аднолькава дрэннага можна дасягнуць рознымі метадамі. І, магчыма, той правяральшчык, ён мае рацыю, калі такія прапановы робяць. Магчыма, ён проста не ведае іншых магчымасцей. І таму настаўніку ў гэтай сітуацыі застаецца тры варыянты. Як тут праблему такую вырашаць, калі яго не прынимаюць тое, што ён робіць. Першае, гэта адмовіцца і працаваць як заўсёды. Канфармісцкая такая пазіцыя. Другая пазіцыя – гэта рабіць знешне тое ж, як падабаецца правяльшчыкам, а ў спасутнасці рабіць тое, што працуе на якасць адукацыі. І трэцяе, мне здаецца, самае каштоўнае, гэта узброіцца аргументамі і знайсці доказы таму, што тое, што ты робіш, гэта сапраўды працуе на дзяцей, на адукацыю, на тое, каб наша краіна была больш паспяховай у свеце. Дзякуй вялікі. Нагадаем, сёння мы размаўлялі з Мікалаем Запруцкім пра урок 21 стагоддзя, якім ён мусіць быць і як яго граматна праводзіць, каб вучням было цікава. Да новых сустрэчаў. Да пабачэння.